Хватило, чтобы. Okay, good afternoon, everyone. This is my first time in Belarus, so I'm very privileged to be here. I've not done a translated keynote before, so I'm not sure if I should pause or if you're all going to get translations in the ear. Veronica, you have to help me. So I'll try and go slow and work out how to do, and I've got two clickers here to kind of go through everything. Ross, excuse me. Okay. So we should check if everything Yeah, okay. Is okay. Ці чутно вам, ці працуе. Ва ўсіх все працуе? Класна, все. Okay. Okay. Thank you. Great. Okay, so I've been a teacher for 25 years. I've been working in high schools in London all that time. I qualified as a design and technology teacher, so in 1993. Технология с 93 года. Subject disciplines are Так что graphics, food technology, мы textiles. говорим тут So I'm про very, very creative. тканини, про I was a їжу, school про leader графіку, up to саме vice різні principal, речі. Я був in a так само large керівником secondary school школи, in London. намісником So директора у pupil великій школі у population, Лондоні. 1,700 pupils Так що так у нас and діти біля 250 staff. 1700 Teachers. So I was чоловік in і charge of the teacher 250 professional наставників. development, as well as looking after all Так що the я children. займався наставниками, їх развиттям і так само всіми учнями. 2008, Десь I у started blogging as Teacher Toolkit. 2008 году я I стал was писать very блог. interested in the technology and the Teacher social Toolkit он media. назывался, инструменты для наставника. Мне And цікавые были I разные guess социальные thinking of сетки. the presentation this І ось morning, the коли panel, подумать про презентацію I've been сьогодні asking зраниці, questions я for задавав 12 різні years on вопроси, social media, which питання has now given me my audience. 12 годов у I'm trying to социальных find сетках, і out гэта створило для мяне аудиторію. more about the system, Я what хотела works, доведаться больше trying to про improve my own систему, practice. что працуе, как And я that лепш all мог come from just працаваць. sending out questions on Twitter, І фактично or я if I просто didn't know досилав the питання question, у Твіттері, коли I я would не ask ведав the question питання. for you and get a reply. Я тоді And у today, аудиторії social media have 265,000 запитувався, які followers, питання which є, is і very flattering. Так само і відказувала. І тепер у мене вельми шмат фоловерів. 10 million readers. Больше за 10 мільйонів читачів у моєму веб-сайті. І це допомогло мені Behind the scenes, зрозуміти аналітику поводин наставників. what they're clicking on to read. На що клікають наставники, що вони читають, як довго вони це читають, які теми, в який час дня, The academic year, в який сезон академічного году. І всі ось ці дадзені дозволили мені зрозуміти, challenges of які виклики стоять перед наставниками. the website's far beyond. І веб-сайт гэта не тільки про Англію. Здається, що всі у світі його читають. Гэта стало фактично для мяне працай на поўны працоўны дзень, калі я все яшчэ спрабаваў быць намеснікам дырэктара. І таму апошнія 2 гады я вырашыў падарожнічаць па Великабрытаніі, па ўсім свеце, працаваць з настаўнікамі, дзяліцца ідэямі. Я не ведаю все адказы. Ведаеце, я адразу кажу, што я не ведаю адказу, я просто спрабую знайсці гэтыя адказы, задаючы пытанні. І Asking lots of questions. задаючы вельмі шмат пытанняў, я все больш і больш атрымліваю ведаў. І што гэта робіць? Social media Асабліва ў сацыяльных сетках, што атрымліваецца? Гэта робіць мяне такім уплывовым чалавекам. was this lady here that Вось калега пасля панелі тут выступала в папярэдняй сесіі, і яна казала not the government, пра тую сілу, пра тую уладу, якая ось тут у нас зараз у аўдыторыі. Мы гаворым не пра ўрад, мы гаворым не пра бацькоў, пра настаўнікаў, якія з'яўляюцца экспертамі. Нам трэба думаць, куды накіроўваць нашых дзяцей, накіроўваць наше грамадства, улучна з беларускімі дзецьмі. Вы з'яўляецеся такімі кваліфікаванымі экспертамі. If you take a picture of this, Вось калі вы зараз сфоткаеце гэты слайд альбо запішаце гэты лінк, гэтую спасылку, it needs the exact letters, the capital letter. Вось дакладна трэба, каб CPD былі вялікімі літарамі, Take you just to a website каб гэтая page спасылка where you can get спрацавала, in touch і вы тады or read some other things that I won't Патрапіце на старонку майго веб-сайта, дзе можна будзе прачытаць больш літаратуры, больш артыкулаў, тое, што я сёння вам не паспею распавесці. Сёння я буду казаць пра фідбэк для настаўнікаў, а заўтра мы будзем казаць пра даследаванні, якім чынам настаўнікі могуць узяць кантроль над імі. Добра, вось гэта я хацеў бы сёння зрабіць сёння, дасягнуць наступных мэтаў. Я ўвогуле вельмі цікаўлюся сацыялогіяй і праз сацыяльныя сеткі, як настаўнікі могуць кантраляваць гэта. Увогуле вельмі цікава, што вось настаўнікі ў суботу сюды прыходзяць і хочуць атрымаць гэтыя новыя веды, новыя вынікі. І што яны робяць? Яны кідаюць выклік свайму ўспрыманню, яны спрабуюць зразумець, што лепш будзе працаваць, тое, што не зможа ім даць урад ці хто-небудзь іншы. Наступная мэта — гэта паменшыць памер працоўнай нагрузкі, таму што ўсе стомленыя, усе ўвесь час занятыя, і трэба зрабіць як мага больш эфектыўных інструментаў, каб паменшыць памер працоўнай нагрузкі, павялічыць эфектыўнасць працы дзяцей у класе. Так што наступны воркшоп, які я буду рабіць, гэта якраз будзе пра гэта. Як зрабіць такія эфектыўныя інструменты, каб вам лягчэй было як настаўніку, а дзеці працавалі больш эфектыўна. І апошняе — прапанаваць пэўныя ідэі даследавання. І тут я, калі буду казаць пра даследаванне, я адмыслова буду так вельмі павольна, вельмі так сумнавата, можа быць, будзе, а пасля будзе зноўку цікавей. Гэта адмыслова будзе зроблена. Добра. Паверх, там у нас ідзе прамая трансляцыя з So, friends, if you are missing the headphones, you can go to the first floor and then you can see and hear the broadcast with translation. Thank you. Ну, вы можаце паглядзець вось на гэтыя плакаты з мабільнага тэлефона. Вось гэта адрас. Я хачу атрымаць фідбэк. Я пытанне задаваў якое? Якія у вас праблемы з вашай працоўнай нагрузкай? Гэта пытанне было. Гэта пытанне, якія у вас праблемы з працоўнай нагрузкай. За праблем я не магу вам паказаць тыя дадзеныя адразу на экране, але я вам пакажу на сваім лэптопе. Кацярына, можа быць, мне дапаможа. Вось тут у мяне вынікі, і перакладчык, можа быць, можа дапамагчы. То есть што людзі казалі з'яўляецца вашым выклікам як настаўніка? Самыя вялікія словы, якія у нас тут самыя вялікія словы? There was tutor, teachers, work, cooperation. If What you've not else? connected, you could take a photo Вопросы, которые on your device. Возникают. Okay. Это сотрудничество, So this is сотрудничество, умение работать cooperation. Учителей, немного техники, дальше повсеместные A bit of equipment. Да. Then Вопросы с тем, чтобы учить по-новому. Ага, how to thank you. teach in a new way. Сотрудничество. Дальше. Количество учебного материала, который должны они усвоить в рамках образовательного стандарта. Повсеместная нагрузка. Дальше. Нет отчетов. Вопрос выбора. Дальше что? Еще вопросы? So Can the you- largest ones are the Да. most popular in the room. Сотрудничество, еще раз, сотрудничество, так, мотивация, нагрузка учащихся, форма взаимоотношения. И, конечно, дети, учащиеся. Okay. So what's the most popular in the room? Что Что, самое как вы считаете, самая популярная проблема, которая возникает у вас? И вопрос, который Could you требует tell me обсуждения. what's this one in I've English? already, да. Sure. It's cooperation, yes. Cooperation, okay. Working together. So then tutors, students, motivation. Супрацоўніцтва, праца разам, студэнты, Okay, thank you матывацыя. very much. Okay, thank you, Вучні. everybody. So Дзякуй вялікі I've ўсім. asked the same question Я тое самае пытанне over задаваў the last 2 years, за апошнія 2 гады, face to face to 20,000 сам насам teachers з all 20 across the тысячамі world. Настаўнікаў я And the паспеў number one пагаварыць issue па ўсім is, свеце. І самае marking першае books. пытанне — гэта былі Okay, дзённікі marking альбо books. журналы And класныя. in online, when I put І, out the same question to Twitter, on, Таксама ў Твітары, Twitter, калі я онлайн social гэтае media, пытанне задаваў у сацыяльных the сетках, biggest issue у Твітары, is Там казалі, што кіраўніцтва школы самым вялікім праблемай з'яўляецца тыя, хто кантралюе тое, што робяць настаўнікі. Зразумела, што кантэкст — это вельмі важна. Я зараз збольшага кажу пра, может быть, брытанскую адукацыйную сістэму, і калі я езжу ў брытанскія школы, у самых розных краінах, то тое самае я чую, відаць, таму, што гэтыя школы таксама па брытанскай сістэме працуюць. Вельмі вялікая ціск на настаўнікаў, каб настаўнік пісаў правільныя справаздачы, адказваў на імэйлы. Вось такія пытанні. Давайте зараз пройдземся праз некаторыя пытанні, некаторыя рашэнні і падумаем, што ў вашай школе ў Беларусі, дзе вы знаходзіцеся. Too loose and there's no rigor. We want something in the middle, a happy medium. Таму што трэба, каб было дзесьці пасярэдзіне. Это самае лепшае было. Вось гэта 2014 года даклад з Англіі. 34 тысячи настаўнікаў адказала. І вы можете паглядзець, што 56% настаўнікаў сказалі, што яны вось увесь час робяць. Запісы нейкія, справаздачы і гэтак далей. Наступныя 53% адзнакі. Праверка працаў, што вось 30 вучняў, значит, трэба 30 працаў праверыць, і калі у нас там 30-50 гадзінаў на тыдзень, увесь час трэба правяраць розныя працы і выстаўляць адзнакі. Яшчэ адно: зборы настаўнікаў, сходы настаўнікаў. Падыміце, калі ласка, рукі, каму падабаюцца сходы настаўнікаў, збірацца там. Давайте яшчэ раз, каму падабаецца збірацца настаўнікамі, сходы настаўніцкія? Нікому не падабаюцца сходы. Навошта яны нам патрэбныя тады? Ну, мне падабаюцца сходы, калі я магу там сустрэцца з кімсьці, выпіць гарбаткі, может быть, торт паесці. І калі мне не кажуць нешта, што там я спазніўся, напрыклад, і калі я магу таксама штосьці сказаць, а не адзін чалавек увесь час толькі кажа. І таксама даследаванне кажа, што калі сустрэча адбываецца стоячы, тады яна будзе хутчэй адбывацца. І я прапаную вам, напрыклад, калі у вас сустрэча з такім цяжкім бацьком, тады лепш не сядаць, тады сустрэча пройдзе хутчэй. Такая вам парада. And we're all talking about mental health today, which I think is a мы good thing. So if часто you, кажам пра if you manage псіхалагічнае somebody здароўе, else, go і for a walk гэта around добра, і school. калі я думаю, што It's можна good for your well-being. And кагосьці we іншага have адправіць пагуляць вакол one-to-one школы, то і сябе conversation. добра адправіць And you can пагуляць. also Гэта walk таксама around the добра, можна organisation, so it's good for visible сам presence. насам пагаварыць і And then if you never вакол get out of сваёй the classroom, you can go and see школы what the прайсці. Maths department are doing, and you walk down their corridor and you І калі вы ніколі не выходзіце са свайго класа, то я раю таксама прайсціся дзесьці, паглядзець на дзіцячыя пляцоўкі вакол школы і гэтак далей. Так што калі нам не падабаюцца сустрэчы, можа быць, іх не варта рабіць, асабліва не варта сядаць і сядзець дзесьці ў аўдыторыі ўвесь час. Наступнае пытанне: чаму настаўнікі сыходзяць з прафесіі? Гэта таксама апытанне тысячы настаўнікаў у Брытаніі. Якая самая вялікая прычына, чаму яны сыходзяць з настаўніцтва? Працоўная нагрузка, гэта вось тут. Яшчэ якія ёсць прычыны, але не такія вялікія? У нас ёсць такая служба, называется Ofsted, альбо Управление стандартаў адукацыі. Яны кантралююць стандарты адукацыі, яны кантралююць кіраўніцтва школ. І пасля вся гэта працоўная нагрузка пераходзіць ад дырэктароў да настаўнікаў. Наступная прычына — гэта дрэнныя паводзіны вучняў і заробкі. Таму што ўсім хочацца зарабляць больш грошай. Мы ўсе працуем з цяжкімі дзецьмі, але яны не самыя вялікія прычыны, чаму людзі сыходзяць з настаўніцтва, а таму што занадта шмат працы ў іх, занадта вялікая працоўная нагрузка. Вось гэты слайд паказвае вам, што з'яўляецца самымі вялікімі прычынамі. Першае — гэта будаваць сям'ю, гадаваць дзяцей. Ну, зразумела, што калі ёсць дзеці, то любая праца цяжкая, цяжэй становіцца, асабліва калі дзеці маленькія. Але таму што калі мы кажам пра настаўнікаў, то часам гэта вельмі рана пачынаецца гэтая праца, і немагчыма, не паспяваюць бацькі завесці дзяцей у яслі альбо дзіцячыя садкі, і гэта можа быць праблемай. Што можна зрабіць, каб вашыя яслі маглі быць у тым жа самым будынку, і вы маглі б раней прыходзіць? Але я не думаю, што гэта надта добрая ідэя. Наступны слайд. The English workforce in, so these are the statistics Гэта from the government. брытанская працоўная сіла, гэта статыстыка ад уладаў, 20 гадоў гэтая статыстыка збіралася. Гэта адзін з прыкладаў, які я даслед... пра што я тэмы, якой даследаваў, задаваў пытанні, я задаваў пытанні ў твітары, інстаграме, і я паказваў гэтую статыстыку, і людзі таксама цікавіліся, што гэта значыць, і я стаў вось глыбей капаць ва ўрадавыя дакументы, што адбываецца. Я вельмі шмат пісаў на гэтую тэму. Я ведаю, што вы не надта добра бачыце. Вось гэтая калонка тут. Кожны год 20 тысячаў настаўнікаў прыходзяць у дзяржаўныя школы ў Брытаніі. 20-25 тысячаў настаўнікаў, новых настаўнікаў прыходзяць у школы. І вось пасля тут можна пабачыць гарызантальна, колькі гадоў яны працуюць настаўнікам. Я ўжо 25 гадоў, мяне тут ужо няма на графіку, але вы бачыце, тут вот 36%. Я пачаў выкладаць, калі мне было 19. Калі б я пачынаў, калі мне было б 40, то, можа быць, я мог бы яшчэ выкладаць 25 гадоў. І мне было б 65. Так што тут вось залежыць ад таго, калі чалавек пачаў. Што я хачу тут паказаць? У Англіі ў дзяржаўных школах 443 тысячы настаўнікаў. Амаль палова мільёна. У мінулым годзе першы раз так атрымалася, што больш настаўнікаў сышло з прафесіі, чым прыйшло ў прафесію. Раней такога ніколі не было. І гэта вельмі такая хвалюючая патэрн, праблемная сістэма. І вельмі часта палітыкі могуць сказаць бацькам, што, ну, настаўнікі звычайна сыходзяць у першыя 5 год. Але мы бачым таксама ў навінах, у газетах, што большасць настаўнікаў сыходзіць там так каля 40%. Але калі пачытаць глыбей, то вось самае звычайна сыходзіць все ж таки за апошнія 2-3 гады. То есть вось з таго моманту, як людзі атрымалі кваліфікацыю настаўніка і сыходзяць вельмі хутка. Страты настаўнікаў. Таму што калі я настаўнік, я мушу на кагосьці спадзявацца, хто б мне дапамог вырашыць пэўныя складаныя праблемы. Больш дасведчаныя настаўнікі, якія нам дапамогуць. Але ў нас у Англіі такая мадэль, што мы хутчэй прапануем маладым настаўнікам больш заробак і, канешне, там і жыццё рознае можа быць, там хтосьці ў сям'і памёр, альбо хтосьці наадварот нарадзіўся, альбо трэба плаціць арэнду, трэба плаціць за кватэру. І калі вы атрымліваеце больш досведу, але урад вам не прапануе больш грошай за гэтую працу, вы думаеце, можа быць, пайсці куды-небудзь у бізнес, у камерцыю і не мець столько праблемы з нагрузкай. І атрымліваецца, што няма вось гэтых больш такіх мудрых, больш кваліфікаваных настаўнікаў, якія маглі б дапамагчы маладзейшаму пакаленню. Гэтыя дадзеныя пачынаюцца ў 2017 годзе. І у нас зараз такі дзіцячы бум, то есть пачатковай школе з 4 до 11 гадоў, калі гэтыя дзеці прыйдуць у старэйшую школу, нам спатрэбіцца ў два разы больш настаўнікаў к 2025 году, вот два разы больш. А цяпер мы змагаемся за тое, каб атрымаць вось столькі, колькі ў нас раней было, каб яны не сыходзілі. Добра, вось гэты слайд паказвае, колькі настаўнікаў, 350 тысячаў настаўнікаў, кваліфікаваных настаўнікаў у Англіі, якія цяпер не працуюць у школах. Так што ў нас ёсць дастаткова настаўнікаў. з дыпломамі ў школах, але мы іх не можам вярнуць у школы. Яны альбо не прыходзяць зусім, альбо сыходзяць са школы, і мы іх не можам вярнуць. І па прычынах, якія: гадаваць дзяцей, альбо недастаткова сям'і, і альбо вы там 20 гадоў прапрацавалі, пасля думаеце, што вы хочаце рабіць тое, што вы хочаце рабіць, а не тое, што вам кажуць улады. Вось такія ў нас праблемы, але пазітыўныя рэчы я вам таксама пакажу. Вось гэта новае даследаванне, мы паговорым пра параўнанне з міжнароднае параўнанне. Ну, вот гэта за апошнія 20 гадоў сярэднія працоўныя гадзіны каля 45 гадзінаў на тыдзень. Але большасць людзей кажа, што нават горш, нават 55 можа быць. Так што памятайце, што гэта сярэдняе з таго, што адказалі апытаныя. 45 для настаўнікаў, для кіраўніцтва школы, дырэктара, замдырэктара каля 80 гадзінаў на тыдзень. Давайце паглядзім на некаторыя іншыя краіны. Вось ёсць такая арганізацыя ў Арабскіх Эміратах, у Дубаях, якая называецца Варкі или фундацыя Джемс. І яны робяць такія глобальныя пытанні настаўнікаў. Можа быць, вы бачылі гэта па тэлебачанні, таксама прызы выдаюць. І вы бачыце тут розныя краіны. Вельмі шмат школаў спрабуюць выйсці на самы топ рэйтынга PISA, настаўніцкага адукацыйнага рэйтынга ўсіх краінаў. І з іншага боку ёсць людзі, якія кажуць, што механізм ацэнкі гэтых ведаў няслушны, таму што звычайна, што нашы палітыкі глядзяць на гэтыя ўсе графікі і сказаць, што, каб зрабіць якую выснову: ці мы добра працуем, ці не надта добра працуем, альбо супер добра працуе. І гэта вось як бы ідзе ў сістэму, і становіцца яшчэ горш. Вось тут у нас успрыманне бацькамі настаўніцкай нагрузкі і настаўніцкага заробку. І вось тут у мяне ёсць Расія, напрыклад. Вось тут бачыце Расія. Вось гэтая сіняя кропачка — гэта тое, што бацькі думаюць, як шмат гадзінаў працуюць настаўнікі, а рэчаіснасць нашмат больш вышэйшая. Так што грамадства не думае, што вы працуеце вельмі шмат. А настаўнікі кажуць: «Я працую вельмі шмат, вельмі вялікая працоўная нагрузка». А з іншага боку, пра грошы яны думаюць, што вам вельмі шмат плацяць, а ў рэчаіснасці гэта зусім не так. І таму нам трэба рабіць больш. Менавіта таму я выступаю так у сацыяльных сетках, каб змяніць вось гэтае ўспрыманне, дзяліцца правільнай інфармацыяй. У той час, калі у нас ёсць сацыяльныя сеткі, а таксама фейк-ньюс, трэба, каб эксперты дзяліліся праўдай і задавалі пытанні. Добра. Вось гэты слайд пра заробкі. Што думае грамадства, колькі плацяць настаўнікам, і рэчаіснасць. Тут у мяне от Расія няма, выбачайце. Вот тут ёсць Турцыя, напрыклад. Але збольшага вось гэтая кожная кропка, то есть бацькі ўсё адно думаюць, што вось гэта сіні квадрацік — гэта бацькі, а шэранькі ромбік — гэта настаўнікі. Вось бачыце, бацькі думаюць, што вам плацяць больш, а мы все думаем, што нам плацяць недастаткова. І тое самае з гадзінамі. Мы думаем, што мы працуем вельмі шмат гадзінаў, а людзі думаюць, што не так шмат. Добра. Вось гэта мае сацыяльныя сеткі кожныя 3 месяцы. 17 мільёнаў людзей. Для мяне гэта дастаткова страшна, страшнавата бачыць мае твіты. Even my son's primary school watches my tweets. Нават пачатковая школа майго сына таксама сочыць за маімі твітамі, так што мне трэба вельмі удумлівыя твіты пісаць. Я хачу зрабіць сістэму лепшай для ўсіх і нават для тых настаўнікаў, якія вучаць майго сына, але не стварыць ніякіх праблемаў ні для настаўнікаў, ні для сябе. Таму мне трэба таксама думаць пра тое, чым я дзялюся, якія пасты я пішу. Я спрабую не пісаць твіты, п'ючы віно. Вот такое у мяне ёсць правіла. What I've been doing every 3 months Ну і вось кожныя 3 месяцы я гэта раблю. Пачаў гэта ў 2017 годзе і раблю што я кожныя 3 месяцы. Я запытваюся у сваіх фолавераў. У мяне каля 2020 тысячаў фолавераў. Каго вініць трэба за вось гэтую вялікую працоўную нагрузку настаўнікаў? То есть мы запытваемся, ці гэта улады, ці гэта вось гэтыя школьныя інспектары, альбо гэта кіраўніцтва школы, альбо гэта самі настаўнікі. Это звычка ў іх такая. Ну вось, напрыклад, звычка настаўніка, што мне трэба выставіць адзнакі за кожную працу, у кожным сшытку, просто потому что мне здаецца, што так вот лепш. Нават калі гэта значыць, што я 3 гадзіны ў нядзелю працую. Speak to children, it has a huge impact on their performance. І вось калі Writing in a book. Запытацца ў дзяцей, ёсць даследаванне, што лепш з імі гаварыць і просто даваць такую зваротную сувязь, чым кожны раз пісаць адзнакі ім у сшытках. Вось такія ў мяне ёсць вынікі даследавання. Вось такія яшчэ розныя паведамленні, прыклады паведамленняў, якія атрымліваю ад настаўнікаў праз сацыяльныя сеткі кожны дзень. Вельмі шмат пазітыўных, але хочу падзяліцца некаторымі не такімі станоўчымі. Вось гэты, напрыклад, кажа, што нікому не падабаюцца сходы, але трэба хадзіць на гэтыя настаўніцкія сходы, нават калі там дзіця захварэла. Okay, and this is a teacher. І гэта настаўнік, і ягоная жонка таксама настаўніца. І намеснік дырэктара сказаў: «Не, табе трэба прыйсці на So I сход». know this teacher's now left that school. І я ведаю, што вось гэтыя настаўнікі зараз сышлі з нашай школы. Teachers leave their schools Настаўнікі сыходзяць са because of its школаў leadership, з-за кіраўніцтва школаў, не з-за школы самой па сабе, а з-за таго, за тых людзей, якія прымаюць рашэнні, за тых рашэнняў, якія яны прымаюць. Таму што школа можа дазволіць табе развівацца. Як выглядае, напрыклад, та зямля, калі ты пачынаеш штосьці вырошчваць і праз 20 гадоў, ці дастаткова яшчэ добрай глебы, якая вам дазволіць вучыцца і дзяліцца, таму што вельмі шмат школаў, асабліва ў Англіі, я ўпэўнены, што ў Беларусі таксама ёсць такія, дзе вас прымушаюць замоўчваць свае вынікі, па вас топчуцца па вашай глебе, не дазваляюць дзяліцца імі. І яшчэ, напрыклад, яшчэ одно паведамленне, месседж у сацыяльных сетках. Тут кажуць пра тое, што іх прымушаюць пісаць усе розныя планы урокаў, розныя справаздачы. Важна гэта ці не, вот важна пісаць гэта як патрабаванне. І ёсць такое даследаванне, которое кажа, што дэталёвая, няма такіх даследаванняў, якія кажуць, што дэталёвыя планы навучання павялічваюць якасць урока альбо павялічаць якасць настаўніка. Але што гэта насамрэч дазваляе? Што калі я кіраўнік школы, может быть, не надта добры, але гэта мне дазваляе вось глядзець, хто што робіць, і такім чынам кантраляваць. Я вельмі шмат школаў наведаў за апошнія 2 гады. Ніводная школа, нават калі іх, напрыклад, вельмі выдатныя вынікі іспытаў альбо вельмі кепскія, ніводная школа не сказала, што іх ёсць паслядоўнасць. Будзе гэта школа з 10 настаўнікамі альбо 100 настаўнікамі. Калі мы пачынаем гэта рабіць, мы адразу таксама будзем мець праблемы. Таму трэба не мець нешта такое сярэдняе, не надта шмат паглыбляцца ў гэта, але, конечно, і не адпускаць занадта. Дазваляць настаўнікам дзяліцца сваімі ведамі і экспертнымі ведамі, каб яны развіваліся. І хочу таксама сказаць, што мы ўсе маем псіхалагічнае, псіхічнае здароўе, але не шмат пра гэта гаворым, асабліва на працоўным месцы. І вельмі добра, калі шмат розных зорак гавораць пра псіхічнае здароўе. Здаецца, тыдзень таму быў дзень псіхічнага здароўя. Калі вы гаворыце з кімсьці і запытваецеся, як твае справы, добра, калі у цябе не ўсё добра. Мы ўсе маем свае рэчы, з якімі мы змагаемся, і часам мы не надта сябе добра адчуваем. І вось 2 тыдні пасля таго інспектор прыйшоў у школу і закрыў школу, таму што яна была не надта добрая. Таму што ў сацыяльных сетках мне вельмі шмат людзей гавораць, што вось гэта цудоўная ідэя, яны мне дапамагаюць. Але калі інспектары прыходзяць у школу, там дзень, паўтары, 2 дні, ім не падабаецца то, што яны бачаць. Так што для мяне гэта было не надта добра псіхічна, вельмі шмат настаўнікаў сышло, вельмі шмат людзей пацярпела. І можна сказаць, што і праз 2 гады не асабліва нічога змянілася. Вельмі шмат людзей сышло. Вось гэта я ў 6 раніцы. Бачыце, блефарыт, гэта інфекцыя вока. То есть я вось такім чынам вытрымаў усе гэтыя ціскі, гэтыя праблемы ад візіта інспекцыі. Вот, дырэктара знялі, хаця пра гэта доўга не гаварылі. У мяне там крывацёк быў з носа, дыарэя, бяссонніца, проста ад гэтага ўсяго стрэсу. Я заўсёды выбірала працаваць у самых складаных, самых цяжкіх школах, там, дзе вучні з бедных сем'яў, уразлівых сем'яў. У маёй апошняй школе вучні гаварылі на 75 розных мовах. І калі я згубіў сваю працу з-за таго, што было занадта шмат, не было столькі вакансій, і в 2011 годзе і я вось стаў блогерам, і калі школу закрылі, я падумаў, што мне не варта тут заставацца і не варта дырэктару працаваць толькі на палову працоўнага часу. І я вырашыў сысці з гэтай школы і ездзіць і дзяліцца сваімі ідэямі з настаўнікамі з розных краінаў, у іншых краінах, у нашай краіне. У нас зараз сапраўды такі крызіс, такая мадэль, которая выпіхвае настаўнікаў са школы, можа быць, выпадкова. Але давайте я больш падрабязна пагавару пра гэта ў маім воркшопе. Але у Англіі дзесяткі гадоў у нас ёсць такі працэс, калі хтосьці прыйдзе назіраць за вашым урокам і пасля паставіць крыжыкі ў слупках, ці там ты вельмі добра, ці не надта добра. І за 20-30 хвілін у цябе вось так вось судзяць, атрымліваецца. Я 20 гадоў выкладаю, хтосьці прыходзіць у маю аўдыторыю і судзіць маё паводзіны на працягу 20-30 хвілін. Вось што мы робім адзін з адным. Я не думаю, што гэта адбываецца ў медыцыне альбо ў псіхалогіі. Я думаю, што нам трэба карыстацца вынікамі даследаванняў, якія больш надзейныя, якія кажуць, што трэба матываваць настаўнікаў развівацца, а не вот так вось крытыкаваць іх. І я хачу падзяліцца тымі вынікамі даследаванняў, якія я знайшоў падчас сваіх падарожжаў. Я зараз раблю PhD в Кембриджы, і я спрабую зразумець, як я і іншыя людзі, якія дзеляцца сваімі ідэямі, якія ўплываюць на тое, што спрабуе зрабіць урад. І такія вось у мяне ёсць чатыры. Так, у мяне тут клікер не працуе. А, не, здаецца, працуе. Ну, вось. Вось такія чатыры ў мяне тэмы даследавання. Першая — гэта дэмакратыя. Все могуць падзяліцца сваім поглядам, то есть ва ўсіх краінах, ну, конечно, ёсць такія краіны, дзе ўрад кажа: «Не, не можаш». Калі я паехаў у Кітай, то там вельмі шмат слайдаў было, якімі я не мог скарыстацца, пра Google, напрыклад, таму што нельга там карыстацца Гуглам. Далее стыпендыі на навучанне, каб стаць лепшымі настаўнікамі, развівацца, ездзіць у розныя краіны і дзяліцца сваімі ідэямі. Трэцяе, гэта вельмі добры прыклад, таму што ў шмат якіх спосабах вы все актывісты, таму што вы дзеліцеся сваімі ідэямі у свой вольны час, не ў працоўны час. Некаторыя людзі ствараюць петыцыі альбо робяць відэа, распаўсюджваюць інфармацыю ў Твітары, Ютубе. Так што зараз кожны чалавек можа быць журналістам. І я зараз Як настаўнік магу падзяліцца сваімі ідэямі не толькі са сваім класам, а са ўсім светам. І салідарнасць, таму што мы можам збірацца ў групы. Сёння вось, напрыклад, все выступалі і казалі: «Я вот раблю штосьці там з пісьменнасцю альбо з уразлівымі групамі» і гэтак далей. Людзі знаходзяць сваю нішу, яны даведваюцца, што ім трэба для развіцця прафесійнага ў гэтым накірунку. Так што на працягу сваіх 10 гадоў сацыяльных СМІ я в сацыяльных сетках я вельмі шмат убачыў, што зрабілі настаўнікі, як мяняецца адукацыйная палітыка у залежнасці ад таго, што робяць настаўнікі. Вось гэты універсітэт, Рутгерс універсітэт у Амерыцы, і ён параўноўвае у сваім даследаванні адрозненні паміж любым чалавекам, які робяць вось такія рэчы ў сацыяльных сетках. Падумайце пра Кім Кардашьян, ну, селфі, Ганна Бонд па-беларуску. Беларуская адпаведнік Ганна Бонд. І яны проста просяць: «Падзяліцеся маімі фоткамі, падзяліцеся маімі відэа, лайкайце мяне». Вось такія эгоістычныя блогеры. Яны проста хочуць увагі, яны скажуць што-небудзь кантраверсійнае, штосьці супярэчлівае. То есть яны такіх людзей называюць «я фарматар». І чаму я сёння тут на сцэне выступаю? Таму што я займаўся тым, што я называю інфармацыяй, інфарматарскай працай. Што робяць настаўнікі? Яны робяць наступныя рэчы. На працягу 10 гадоў на маім веб-сайце я дзяліўся такімі вось ідэямі, рэсурсамі бясплатна, каб перадаваць гэта наступным пакаленням. А я месяц таму рабіў інтэрв'ю з адным навукоўцам, і яна сказала, што ёсць адмысловае месца ў пекле для настаўнікаў, якія не дзеляцца сваімі ведамі. Так што, калі ласка, дзяліцеся. Дзяліцеся, дзяліцеся, дзяліцеся. Другое гэта стварэнне ідэю кантэнта. Трэцяе гэта шукайце рэсурсы, дзяліцеся імі. І чацвёртае, мне гэта вельмі падабае. Гэта што значыць? Калі мне што падабаецца, я прызнаю гэта, пакажу іншым: «Паглядзіце, ідзіце туды, у гэтай школе гэтаму навучаць, яны вам дапамогуць». І шарце інфармацыю іншых, рэцвіце іншых. Таму што я што скажу, што у меня такая вялікая аўдыторыя ў твітары, таму што я гэта раблю вельмі доўга. Я не эксперт, я не хочу сказаць, што я нейкі там эксперт. Я проста настаўнік, я проста спрабую задаваць пытанні і даведацца яшчэ больш і больш. Я вельмі злуюся, калі мне настаўнік кажа: «Рос, ты такі цудоўны, такі класны, такі вядомы», а я проста настаўнік, што я магу зрабіць? Як я раней сказаў, вы з'яўляецеся сілай, рухавіком таго, што можа здарыцца з адукацыяй у Менску. Не бацькі, не палітыкі. Мне здаецца, гэта вельмі важна, таму што мы можам атрымаць ад іх падтрымку альбо, наадварот, выклікі, але вы эксперты, вы працуеце, можа быць, ужо год альбо 30 гадоў з дзецьмі, вы разумееце псіхалогію дзяцей, як зрабіць так, каб клас працаваў, як вырасціць дзіця, і гэта трэба адзначаць все больш і больш. Чым я хацеў бы тут падзяліцца? Можа быць, мае самыя асноўныя такія парады. Ёсць вось такая кніга Twitter Power 3.0, не ведаю, ці яна перакладзеная, але вось тут ёсць такія пяць асноўных рэчаў: лайкай, ведай, давярай, купляй і дзяліся. Я вам дам прыклад. Калі вы пойдзеце на мой веб-сайт альбо убачыце, што нейкі настаўнік кажа: «О, мне падабаецца гэтая ідэя», і вы убачыце гэтае вось чырвонае лога і вы памятаеце, што гэта, напрыклад, я, Рос, і вы такі: «А, я давяраю гэтай інфармацыі, гэта добрая крыніца ведаў». І тады, можа быць, я магу купіць гэтую кнігу альбо заплаціць грошы, пайсці на нейкі трэнінг і пасля падзялюся гэтай ідэяй. Гэта вось такая вось схема онлайн свету. Вам трэба ведаць, хто гэты чалавек, ці каб ён быў крыніцай даверу. І вось як мы звычайна паступаем у сацыяльных сетках? Нам падабаюцца некаторыя людзі, мы даведаемся пра іх, мы давяраем іх і мы дзелімся імі, мы давяраем імі. І, напрыклад, калі я паштальён, я грукаюся вам у дзверы і я вам падабаюся. Добра? І вось я прыходжу, я грукаюся вам у дзверы, і вось я вам прынёс ліст, і вы ўжо ведаеце мяне. Наступны раз я вам прыношу пасылку, і вы мне ўжо давяраеце, што я вам прыношу пошту. А што, калі б я сказала: «Вось тут у мяне маркі ёсць на 1 еўра, і калі я вам падабаюся, вы ведаеце мяне, вы давяраеце мне, то вы, магчыма, купіце гэтыя маркі». І у рэчаіснасці таксама важна памятаць вось пра гэтыя асноўныя пункты працы сацыяльных сетак, таму што And seen Twitter and seen violence and extremism. Уявіце сабе, што вам, напрыклад, 10, і вы бачыце весь гэты гвалт, іншыя рэчы на Твітары, на Інстаграме. Гэта даволі новая рэч для нас, і нам і таксама вельмі важна вось рэгуляваць гэты працэс. Менавіта таму патрэбна заўсёды настаўнік у класе, каб гэты працэс рэгуляваць. Тут вось не надта добра бачна на гэтай карціне, но гэта такая хутчэй такія сацыяльныя сеткі, як ва ўсім свеце, як яны адбываюцца, хто з кім гаворыць. І вось тут розныя платформы сацыяльных сетак, і тут можна выбраць розныя ключавыя словы: Беларусь, і, напрыклад, страта настаўнікаў, то есть колькі настаўнікаў сыходзіць са школы ў беларускіх праз 5 гадоў. І You can build up a little map to see patterns of behaviours. можна вось такую мапу пабудаваць, каб паглядзець патэрны паводзінаў. Даволі цікавыя рэчы можна пабачыць у сацыяльных сетках. Фініш. Чым я ўжо хачу скончыць, The last 2 years I've visited гэта lots of schools. што апошнія I've got my new book here, so I've got дзесь, copies of my books on апошнія годы, калі я Katerina and the organisers ездзіў у школы, я вось прывёз розныя кніжкі для прызоў, і Кацярына іх раздасць. Я проста выбраў 10 школаў, якія вельмі розныя ў Брытаніі. Это не то, што яны самыя лепшыя школы. Just normal schools. Это проста звычайныя школы. And all schools face the same І ва ўсіх школах падобныя выклікі перад усімі школамі стаяць. Ацэньванне праграмы, паводзіны вучняў, не так добра, не так шмат грошай, будынкі добрыя альбо недобрыя. Падобныя вельмі выклікі стаяць перад школамі, і я хацеў бы проста паказаць некаторыя школы, якія у адной са сфераў працуе вельмі добра. Я вам пакажу гэта вельмі хутка, 10 школаў. Вось такая ёсць мапа Англіі, тых месцаў, дзе я ездзіў. Quite tiring thinking about it. About 80 Ну да, бачыце, каля 80 тысяч міль я праехаў за 2 гады. Very remote regions. Вельмі шмат школаў наведаў, каля мора, каля гораў, у гарадах, самыя розныя школы былі. Я выбраў 10 школ, і вось па гэтых прычынах я хацеў гэта зрабіць. Першае, гэта тое, што ў Великабрытаніі цудоўная праца у некаторых школах ідзе. У Беларусі, можа быць, таксама у некаторых школах ідзе цудоўная праца. Я хацеў бы змяніць разуменне грамадства, палітыкі, бацькоў, каб яны адзначалі гэта таксама. І я вот хацеў The curriculum is getting harder. сказаць, што ўсё складаней праграмы, складаней іспыты. У нас все менш і менш настаўнікаў, менш грошай, але Results are getting better. вынікі іспытаў все лепш і лепш. І я бы сказаў, што настаўнікі цудоўна працуюць, таму што з меншымі рэсурсамі і з больш высокімі стандартамі. Cynical politician will think Ну, цынічны палітык можа сказаць: «Ну, можа быць, далей працягваць вось гэтую мадэль, менш траціць і атрымліваць лепшыя вынікі». Ну, гэта значыць, што больш ціску, больш працы для настаўнікаў, і настаўнікі сыходзяць. А што нам трэба? Нам трэба больш інвестыцый, дазволіць настаўнікам быць экспертамі, каб настаўнікі фарміравалі грамадства і дапамагалі найбольш дзецям з найбольш бедных і ўразлівых групаў. Я не ведаю, ці гэта характэрна для Беларусі, але у Англіі у нас ёсць такая сістэма, калі школы спаборнічаюць адна з адной. Нас матывуюць спаборнічаць, а не дзеліцца ідэямі. І настаўнікаў таксама. І вынік гэта тое, што вельмі шмат. To all the exam conditions to look top of the table. Школа стараецца адпавядаць усім вынікам іспытаў, каб выйсці наверх вось гэтай вялікай табліцы. Настаўнікі таксама робяць розныя рэчы. Як я гэта рабіў? Ну вось школы. Адна школа ў Шатландыі, адна школа ў Уэльсе і астатнія ў Англіі. Я вельмі коратка раскажу пра гэта. Таксама гаварыў з настаўнікамі у Паўночнай Ірландыі, рабіў вельмі шмат інтэрв'ю, і 10 тысячаў розных дадзеных я сабраў для аналізу. І вельмі коратка, мне яшчэ 15 хвілін засталося. Вось гэта Блэкпул. Гэта вельмі такая бедная мясцовасць, там вельмі шмат атлушчэння бедных людзей. Але вельмі высокія у іх адзнакі. У іх там 500 вучняў, і у ўсіх вучняў там ёсць лэптопы, ноўтбукі. І што яны робяць? Яны даюць станоўчую фідбэк, станоўчую адзнаку. То есть яны не ацэнкі ставяць, а яны хутчэй гавораць з дзецьмі. То хутчэй як коучы працуюць. Наступная школа у Ноцінгеме, у сярэдзіне Англіі, там, дзе вось Робін Гуд бегаў са сваім лукам. A pupil referral unit or alternative provision. Гэта вось When a child is expelled, адмысловая школа спецыяльная, калі дзяцей выганяюць са школы па розных прычынах. Ведаеце гэтае слова? Кажуць, schools now that take them in, і як бы куды ім ісці? І вось апошні спосаб атрымаць нейкі дыплом — гэта вось такія школы. Become the children that end up Вельмі часта у Брытаніі гэта дзеці, якія там у нейкіх бандах могуць быць альбо хутчэй скончыць у бандах. Вельмі такая уразлівая група для того, каб стаць бандытамі. Таму што вось і банды кажуць: «А яны тут усе разам, іх лягчэй знайсці». Вось гэта школа у Уэльсе, вельмі далёка ад усіх астатніх школах. Іншая школа за 20 міляў знаходзіцца. Не ведаю, як у Беларусі, але калі ў Англіі аж снег ідзе, гэта для нас, ну, реально праблема. Часам мы нават закрываем школы, там што калі нават мала снега выпадае, таму што у нас няма інфраструктуры змагацца з гэтым снегам. Але вось у гэтай школе рэальна снег падае, і там 350 to 16 years old. Вучняў ад 3 до 16 год. І And the government says they have to offer 25 different subjects when the children reach 14. Улады кажуць, што трэба 25 прадметаў выкладаць к узросту 14 гадоў. І ў кожным класе толькі 30 вучняў. І што тады, калі столькі у нас вучняў і столькі прадметаў, то што рабіць? Вельмі мала настаўнікаў, вельмі мала вучняў будзе ў кожным класе. І трэба думаць, як это зрабіць, каб некаторыя настаўнікі некалькі прадметаў выкладалі, каб гэта функцыянавала всё. І калі яны гэтага не будуць рабіць, школу закрыюць, і таму настаўнікам трэба творча падыходзіць, каб гэта школа захоўвалася для гэтага горада, некалькі прадметаў адначасова. Наступная школа. Harry Potter. Вот, Гары Поттер, ведаеце Гары Поттера? Beautiful building. Вось, бачыце, прыгожы будынак. Imposter syndrome. I don't feel like I Я тут меў сіндром самазванца. Я не ведаў, як увогуле ўвайсці сюды, ў гэты будынак. Вось такого кшталту школу наведаць. Edinburgh, У where Tony Blair Эдзінбурге такія людзі, як Тоні Блэр, напрыклад, там вучыўся, альбо там ведаеце гэтай гісторыі пра Джеймса Бонда, агента 007. Цудоўная школа, але ўсё адно у іх ёсць пэўныя праблемы, пэўныя выклікі. Boarding school, so the І гэта школа-інтэрнат. Дзеці там жывуць, там яны без сем'яў жывуць. І у пятніцу і ў суботу іх спорт, у нядзелю можна чытаць кнігі, займацца сваімі рэчамі, але настаўнік хутчэй выконвае пэўную ролю бацькоў. Вось такі выклік. Наступная школа. Наступная у школа Брысталі. Брысталь. Брысталь — гэта какаінавая сталіца. Какаін там вельмі распаўсюджаны, найбольш распаўсюджаны ў параўнанні з усім Злучаным Каралеўствам. Я учора даведаўся, 25 год займаюся гэтым і толькі зараз узнаў. У Лондоне какаін і ін'екцыйныя наркотыкі паўмільёна разоў ужываюцца за дзень. І у людзей з сярэдняга класу, у якіх ёсць грошы, каб купляць наркотыкі, там ёсць таксама іншая праслойка народу. Там ёсць людзі, якія больш уражлівыя, якія больш падпадаюць пад бандытызм. Злачынствы з прымяненнем халоднай зброі, нажы. І малыя падлеткі выкарыстоўваюць гэтую зброю і нападаюць, атакуюць людзей. А Джэмі Берры, вядучы настаўнік, пераехаў з маей школы ў яшчэ больш горшую школу тады. Ён пераехаў і зразумеў, што у настаўнікаў вельмі вялікія праблемы з псіхалагічным фонам. Ён сканцэнтраваў сваю працу над тым, каб зрабіць гэтую школу больш псіхалагічна камфартабельным месцам для настаўнікаў. Вось такія ідэі яны прапагандавалі. Вось гэта адна з старэйшых школ у Брытаніі, гэта Grammar School, то, што называецца Queen Mary Grammar School. Там трэба экзамен, іспыт вытрымаць, каб трапіць у гэтую школу. Чаму у нас гэтая граматычная школа ёсць? Чаму не мець у школы или чаму не ісці ў школу, куды ўсіх дзяцей першапачаткова прымаюць? У Grammar Schools больш разумныя дзеці, дзякуючы гэтым уступным іспытам. Але ў гэтых дзяцей таксама ёсць праблемы, на гэты раз у вучняў ёсць праблемы з псіхічным здароўем. Я выбраў гэтую школу, таму што яны вельмі вялікіх поспехаў дасягнулі ў сферы псіхічнага здароўя для дзяцей. Яны атрымалі падзяку ад урада за тое, што яны зрабілі ў плане псіхічнага здароўя. Дувр, Кале, калі ведаеце, там вельмі невялікая адлегласць паміж Францыяй і Великабрытаніяй. Тут да 11 гадоў экзамены, то есть, то бок дзеці ў 11 гадоў вытрымліваюць іспыт і трапляюць у гэту школу. Хоумвуд не робіць іспытаў, Хоумвуд прымае ўсіх і таксама нікога не выганяюць, нікога не выключаюць. Там ёсць ферма, там ёсць некаторыя прафесійная падрыхтоўка, шэф-повар ці інжынер, ці механік, класы па механіцы, урокі па механіцы. Больш за 2000 вучняў, 250 настаўнікаў. Вельмі шмат працы па інклюзіі, ці то вучань суперзорка, ці наадварот не вельмі паспяховы, вы ўсё роўна члены нашай сям'і. І дзеці такім чынам больш матываваны на поспех. Не ведаю, Кунгскапскален, гэта шведскае слово, наўрад ці вы гэта ведаеце, это школа для ведаў. Школа для ведаў, калі усе дзеці, ці то 11-гадовыя, ці 18-гадовыя, яны побач працуюць. Агульныя дэдлайны, агульныя тэрміны, агульныя, нават яны могуць піцу разам зрабіць у класе, дзе рыхтуюць павароў. І таксама гэта, ну, вельмі шмат народу, вельмі шмат дзяцей, якія сумесна працуюць над рознымі праектамі. Вось такая мадэльная школа. Это мадэльны коледж, узоравы коледж. Тут трэба плаціць за тое, каб даслаць сваіх дзяцей туды вучыцца. Это Хелен Пайк, дырэктарка. Што яна увязвае патрэбы навучання вучняў і пажаданні к выкладанню настаўнікаў. Дзеці атрымліваюць тыя веды, што яны патрабуюць, і настаўнікі адпаведна даюць гэтыя веды. Настаўнікі вельмі падрыхтаваныя ў сваёй галіне, шмат больш падрыхтаваныя, чым бацькі. І настаўнікі, яны прымаюць іспыты, яны збіраюць усе экзаменацыйныя працы, прадстаўляюць адзнакі і бачаць, як іх школа з другімі параўноўваецца. Захад Лондона, вельмі вялікая Слаў. Слаў — гэта побач з Лондонам. На захад ад Лондона вельмі вялікая разнастайная папуляцыя. Там як Форд, Порше, Макдональдс, там у іх штаб-кватэры. Штаб-кватэры і вельмі шмат менеджераў вышэйшага ланцуга кіравання. І таму там атрымліваецца, што дзяцей гэтых менеджераў вельмі шмат. Школы далучаюць да навучання экспертаў, прафесійныя суполкі, каб паказаць дзецям, куды можна развівацца. І гэта у Англіі, у Шатландыі, у Англіі я бачыў, у них няма грэблі, грэблі няма на праграме навучання, але яна павінна быць, грэбля павінна там быць, калі дзеці хочуць у мора выходзіць. Даследчая практыка, даследчыя працы, трэба адказваць на пытанні, дзяліцца ў маленькіх групах. Гэта ў тым сэнсе, што мудрасць настаўнікаў перадаецца вучням. І гэта вельмі добрая практыка ў тым сэнсе, што вучні атрымліваюць вельмі добрая якасць ведаў. Гэта Трампінгтон Community College, там у іх 450 вучняў, калі пад завязку напоўніць, 11 пачатковы ўзрост, 11 гадоў, 16 гадоў вышэйшы ўзрост. Толькі 30 настаўнікаў, невялічкая такая школа. А калі настаўнікаў не шмат і школа маленькая, трэба настаўнікам рабіць больш, там, менш народу, але праблемы тыя ж. І гэта праблема таксама для пачатковай школы ў параўнанні з сярэдняй школай. У пачатковай школе настаўнікі, ад іх чакаецца больш разнастайнасці кваліфікацыі. 15 хвілін кожную нядзелю на падрыхтоўку настаўнікаў выдзяляецца. Гэтыя 15 мінут, што гэта? Пагутарыць проста ці абмеркаваць даследчую нейкую працу, гэта вельмі мала. На нядзелю тым больш. Што трэба? Настаўнік можа працаваць 2 тыдні у сваім класе і дзяліцца потым вынікамі, што пайшло добра, што не пайшло добра. Прафесійнае развіццё трэба быць кожную нядзелю. Гэта не проста дзецям памяць трэніраваць. Трэба гэтую мадэль рабіць і для настаўнікаў, што мы робім, як мы гэта робім на працягу ўсяго акадэмічнага года. Там толькі 5 дзён на год выдзяляецца на такую адукацыйную дзейнасць. 40 у Шанхаі, у Кітаі. Я не ведаю, колькі дзён у вас на гэтую працу выдзяляецца ў Беларусі, але гэта ці 5 дзён, ці нават менш, чым у нас. Адзін дзень пахвяруйся ім і выдзеліце 10-15 хвілін кожны дзень ці кожны тыдзень, каб гэтую працу праводзіць, павышэнне кваліфікацыі настаўнікаў. Так, з мапамі ў мяне ўсё. Гэта астатнія слайды. Тут найбольшыя праблемы, найбольшыя моцныя бакі. Тое, што дырэктары кажуць, ці вядучыя настаўнікі, іх моцныя бакі: псіхічнае здароўе, склад вучэбных планаў навучання, выкладання, а праблемы: мала грошай, мала фінансавання, сацыяльна-эмацыйныя патрэбы вучняў ці нават спецыяльныя патрэбы не задавальняюцца добра. Вучням трэба, настаўнікам трэба дапамога у сэнсе псіхічнага здароўя, у сэнсе баланса праца, адпачынак, каб дасягнуць найлепшых вынікаў. Research, даследаванні. Мне столькі шмат часу даводзіцца праводзіць у класе, што няма часу займацца на даследчай работай, калі я настаўнік. Калі астатнім займацца? Усё гэтае пытанне — дужа моцная крыніца інфармацыі, але што далей з гэтай інфармацыяй рабіць? Гэта вялікае пытанне. Гэта не кантрольная карта, гэта не ліст нейкі кантрольны, гэта не трэба капіраваць, таму што штосьці адпрацуе добра ў вашай школе, а штосьці не адпрацуе. І наадварот. Камусьці гэта можа пайсці на карысць, камусьці не. Трэба як мінімум 2-6 месяцаў апрабаваць і глядзець, што было до і што было пасля гэта эксперыменту, гэта апрабацыі. 3 і 4 — гэта настаўнікі, моцныя бакі выкладання, навучання, да, добра, што яны упэўненыя ў сваіх навыках. Але з чым у іх узнікаюць пытанні? Іх псіхічнае здароўе, іх праблемы. Таксама не хапае грошай, не хапае фінансавання. Калі менш грошай, менш настаўнікаў, большая нагрузка на кожнага настаўніка. 30 вучняў, уражлівыя вучні, некаторыя са спецыяльнымі патрэбамі, некаторыя не размаўляюць на агульнай мове для ўсіх, больш і больш праблем. І даследаванне. Даследаванне, настаўнікі не ведаюць, куды кідацца, як гэтым займацца. Так, ключавыя слайды, ключавыя тэзісы. Нейкія практычныя парады, каб зменшыць нагрузку і павялічыць вынікі. Спадзяюся, што гэта на беларускую мову добра пераклалася. Гэта моя ідэя, тое, што я 10 лет, 10 год таму выклаў на сацыяльныя сеткі. План уроку, 5-хвілінны план уроку. 10 мільёнаў спамповак уже з майго сайта. Не запаўняйце формы, забудзьцеся пра формы. Гэта працэс абмеркавання, меркавання, гэта думка, гэта палёт думкі. Таму думайце. Акцэнт робім на тых мэтах, якія мы праследуем, якія мэты трэба дасягнуць. Чаму гэта важна? Таму што калі дзеці уйдуць ад вас і заўтра прыйдуць, як даведацца, што яны ведаюць то, што яны даведаліся учора? Ці то мнематэхніка, ці то пытанні, якія можна задаваць, і whiteboard, там вучень вызываем, просім напісаць тое, што ён даведаўся учора, ці на канкрэтнае пытанне адказаць. Гэта метад што і як, што і чаму. Калі вы чатырохгадовым или ці 14гадовым вучням выкладаеце, ці нават дарослым, гэта адзін і той жа прынцып. Яшчэ одна ідэя. У мяне яшчэ будзе мастер-класс, семінар. Я покажу, як я напісаў 6 кніг, 2000 артыкулаў і яшчэ займаўся асноўнай працай. Voice technology, голас ёсць, распазнанне голасу. Гэта бясплатна, гэта сродак, з якім я працую са сваім уласным тэлефонам. Моя апошняя кніга, я надыктоўваў яе на камп'ютар, выкарыстоўваў Dragon Dictate. Dragon Dictate ёсць на расійскай мове адаптацыя, ён падстройваецца пад ваш акцэнт, пад ваше вымаўленне, граматыку, нават пунктуацыю расстаўляе. Не трэба нават клавіатуры датыкацца, просто дыктуеце і глядзіце, каб правільна распазнаванне прайшло, распазнанне. І чым больш вы гэта робіце, тым больш машыннае абучэнне, машыннае навучанне падхоплівае ваш голас больш дакладна. Вось я б, калі дужа шмат не казаць, вельмі добра атрымліваецца. Зараз ўсё, апошнія слайды засталіся. Славесная зваротная сувязь, я заўтра на семінары буду пра гэта казаць. Калі настаўнікі размаўляюць з вучнямі, а не ставяць адзнакі, гэта некаторым школам усё роўна. У некаторых выпадках гэта паляпшае вынікі іспытаў, таму што настаўнік рэгулярна дае абратную зваротную сувязь дзецям. Таксама ёсць сцэнары, розныя алгарытмы. Па гэтаму пяціхвіліннаму алгарытму можна вельмі хутка прапрацаваць з кожным вучнем. Вось сем школ па Англіі на працягу года гэтыя школы прымалі удзел у шматлікіх даследаванняў. Вось даследчае пытанне. Можна увесь год займацца чыста вось гэтым пытаннем. Адзін дзень яны думалі, як адказаць на гэта пытанне, і былі дэбаты. Engagement, уцягнутасць навучэнцаў. Што такое engagement? Гэта лепшыя паводзіны, гэта заданне пытання, атрымання адказаў у класе, гэта меншыя эксклюзіі, лепшая пунктуальнасць і гэтак далей. Вельмі шмат аспектаў. Гэты метад я прэзентую заўтра на семінары даследчых рамак, якія мы выкарыстоўваем. Гэта вельмі карысная штука для настаўнікаў. Амаль усё ў мяне. Амаль усё ў мяне. Вось гэта той сцэнар, той скрыпт, які мы выкарыстоўваем. З кнігі «Leadership», лідарства. Чатыры кропкі. Чатыры кропкі, чатыры ітэрацыі. Вы можаце нават з бацькамі, з маці ці татай адпрацаваць ці з калегамі. Гэты працэс як частка маёй ДНК. Вось гэта тое, што не ўсё маё, гэта можна спампаваць з веб-сайта, ўсё гэта прафесійныя настаўнікі, якія дзяліліся са мной, я дзялюся з вамі. Пампуйце, выкарыстоўвайце. Вялікі дзякуй. Ross, thanks a lot for a fantastic talk, right? Вялікі дзякуй за супер прамову. Рос, Yeah, thanks once again. вялікі дзякуй. Due to time limitations, Таму што у нас часу вельмі мала, мы пытання на постарную сесію перамяшкаем і на прыватная інтэракцыю, прыватная Thank you, and I will make some advertisements now. размовы. Так, зараз крыху аб'яваў. Калі ласка, Калі ласка, звярніце гэтыя увагу. прыёмнікі Першае, вярніце што мы туды, зробім куды зараз, бралі, пасля вы заканчэння павінны гэтай вярнуць сесіі. усе гэтыя прылады. Трэба іх вярнуць І туды, таксама, куды вы іх бралі. каб валантэры Дзякуй. адзначылі, што гэта былі вы. Гэта першае. Другое. Пасля гэтага, вось пасля лекцыі мы разыходзімся на паралельныя сесіі. Вось пасля абеду ўжо мы будзем у паралельных лакацыях. І звярніце ўвагу, што ўсе майстар-класы яны будуць запісвацца. І калі вы хочаце паглядзець адначасова тры ці чатыры, вы зможаце зрабіць гэта пазней. Усё будзе запісана. Яшчэ важны момант. Зараз нам трэба ўсім зрабіць фота. І зробім мы гэта адразу, як вы вось вернеце прылады, і мы пойдзем на двор, усе, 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 і валантэры, усе, усе, і мы зробім якраз надвор'е дазваляе цудоўнае фота. Пачакайце, пачакайце, яшчэ пра постарную сесію скажу. Вось, пасля будзе абед. Пасля обеду паралельнай сесіі, у 18:40 мы ўсе сустракаемся тут. І тыя, хто рабіў постары, і хто не рабіў. Гэта час для агульнай дыскусіі, для размоў прыватных. Мы будзем тут хадзіць, будзе паралельна фуршэт. Таму частуйцеся і ідзіце з ежай і напоямі да сваіх калег. Мэта постарнай сесіі — стварыць умовы для супрацоўніцтва і для зараджэння новых ініцыятыў і праектаў. Як постарная сесія працуе? Два словы. Вы знойдзеце свае постары ў 18:40 і убачыце, які там пазначаны час. Для няцотных постараў, вы ўжо, можа, заўважылі, стаіць 19:00, 19:30. Што гэта значыць? Што калі у вас такі час для вашага постара, то вы павінны гэтыя 30 хвілін быць каля свайго постара. А пасля мы памяняемся, пасля паўгадзіны стаяць каля сваіх постараў абавязкова тыя, у каго цотныя нумары. Так? Вось. І тады ўсе з усімі могуць пагаварыць. І яшчэ, калі хтось з вас захоча зрабіць постар вось сёння, да, вы можете гэта зрабіць. Вы прыйдзеце о 18:40, вы, напрыклад, не прывезлі з сабой, але ў нас будзе папера, будуць фламастары, вам выдадуць валантэры вось там, дзе яны зараз збіраюць навушнікі, і вы можете зрабіць экспрэс-постар, павесіць яго, вось, і таксама ўдзельнічаць. Усё, вялікі дзякуй за ўвагу.